слава Твоя шырыцца да ўзмешкаў зямлі, правіца Твоя поўная справядлівасць. Гэтымі словамі з антыфоны на ўваход распачынаем наш удзел у гэтай святой імшы у 14-ту звычайную нядзелю. І ўсіх вас, паважаныя браты і сёстры, вітаю, сабраўшыхся на гэтую Эўхарыстыю, вітаю ўсіх нашых пілігрымаў, якія ішлі з намі ў Буцлаў. Падчас гэтай святой імшы будзем маліцца за нашых пілігрымаў, як бачылі, усе вярнуліся, шчасліва вярнуліся, усе жывыя і ўсё цэлае, і ногі здаровыя, далей могуць хадзіць. Будзем прасіць падчас гэтай святой імшы, каб добры Бог узнагародзіў за іх ахвяру, што яны прысвяцілі сябе на 9 дзён для Бога, для праслаўлення Яго, і таксама былі такімі сведкамі Бога ў гэтым свеце. Прадставім падчас гэтай святой імшы, на пачатку гэтай святой імшы, усе нашы інтэнцыі, з якімі мы прыходзім да Бога. Я падчас гэтай імшы буду маліцца за Евстаф'ева Юрія, якога мы ўспамінаем у 5-ту гадавіну пасля смерці, таксама за памерлых сям'і Вайман, за Міхала, Евгенія, Владзіміра, Сідаровіча Ірыну і Цешка Станіслава. І буду выпрашаць, каб добры Бог адарыў жыццём вечным. Цяпер перапросім Пана Бога за нашы грахі, каб мы маглі годна скласці найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу всемагутнаму, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі, думкаю, словам, учынкам і занятаннем. Моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды памагаць усіх ангелаў святых, вас, браты і сёстры, маліцца за мяне.
своих верных святою радостью, и учини, каб вызволенные з няволі граху, яны досягнули вечного счастья, праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, які з Тобою живе и владарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читання книги пророка Ізахіеля. У тыя дні Дух увайшоў у мяне і паставіў мяне на ногі. І я слухаў таго, хто прамаўляў да мяне. Ён сказаў мне: «Сыне чалавечы, я пасылаю цябе да сыноў Ізраіля, да народа адступнікаў, які ўзбунтаваўся супраць мяне. Яны і яйцы іхнія паўставалі супраць мяне аж да гэтага дня. Тыя, да каго я цябе пасылаю, гэта сыны з упартым тварам і жорсткім сэрцам. І скажаш ім: так кажа Пан Бог. Ці паслухаюць яны, ці пагардзяць, бо гэта ўзбунтаваны дом, аднак даведаюцца, што прарок ёсць сярод іх». Гэта Слова Божае. Нашыя вочы звернуты да Пана, нашыя вочы звернуты да Пана. Да Цябе ўздымаю свае вочы, які жывеш у нябёсах, так як вочы слугаў звернуты на рукі іх гаспадароў. Нашыя вочы звернуты да Пана, як вочы служанкі на рукі яе гаспадыні, так нашыя вочы да Пана, пакуль ён не злітуецца над намі. Нашыя вочы звернуты да Пана. Злітуйся над намі, злітуйся, о Пане, бо мы ўжо ўдостань сытыя пагардай. Душа наша нячыста і досыць, здзёкамі дзёрзкіх і пагардай ганарлівых. Нашыя вочы звернуты да Пана. Читання другого послання святого апостола Павла до Коринтянам. Браты, каб я не хваліўся нязвыкласцю аб'яўленняў, дадзеным началаў цела, пасланец сатаны, каб біць мяне. Таму я тройчы маліў Пана аб гэтым, каб адвёў яго ад мяне. Але Пан сказаў мне: «Хопіць табе маёй ласкі, бо моц удасканальваецца ў слабасці. Найбольш ахвотна буду хваліцца сваёй слабасцю, каб жыла ўва мне моц Хрыста. Таму упадабаў я слабасць, пагарду, нястачы, ганенні, уціск за Хрыста, бо калі я слабы, тады моцны». Гэта Слова Божае. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Дух Пана надо мною, Ён паслаў мяне абвяшчаць Евангелие убогим. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами.
Читание Святого Евангелия паводле Марка. Хвала Тебе, Пане. У той час Єсус прийшов на свою батьківщину, а за їм ішлі ягоныя вучні. Калі настала субота, ён пачаў вучыць у сінагозе. Многія, хто слухаў, здзіўляліся і казалі: адкуль у яго гэта і што гэта за мудрасць, якая дадзена яму? Як такія цуды чыняць ягонымі рукамі? Ці ж гэта не Цесляр, сын Марыі, брат Якуба, Юзафа, Юды і Сымона? Ці ж не тут сярод нас ягоныя сёстры? І сумняваліся ў ім. А Jesús сказаў ім: няма прарока без пашаны, хіба што на бацькоўшчыне сваёй, у родных і ў доме сваім. Таму не мог там учыніць ніякага цуду, толькі на некалькі хворых усклаў рукі і аздаравіў іх. І дзівіўся іхняму бязвер'ю і хадзіў па навакольных вёсках і вучыў. Гэта слова Пана. Умілаваныя у Христе Пану, браты і сёстры, у сённяшнім Євангелії бачым такія словы, што няма прарока без пашаны, хіба што на бацькоўшчыне сваёй, у родных і ў доме сваім. Сённяшняе Євангеліе прыпамінае кожнаму з нас, што цяжка, напэўна, быць прарокам, і прарокі, ведаем, сколькі цярпелі, бо іх не прымалі, не хацелі слухацца. Але паўстае такое пытанне, навошта нам сёння пра гэта разважаць, пра прарокаў. Напэўна, можна кожнага з нас назваць таксама прарокам, бо кожны, хто выконвае волю Божу, той, хто расказвае іншым пра Бога, пра яго волю, той чалавек з'яўляецца прарокам. Таксама і у гэтыя дні мы, пілігрымы, былі такімі прарокамі, бо сведчылі праз 9 дзён пра Бога, пра тое, што Ён ёсць, тое, што Ён любіць кожнага з нас, праслаўлялі Яго. І людзі, якія нас спатыкалі, бачылі пра тое, што мы веруючыя, то, што мы молімся. І праз гэта, можа, нават нехта атрымаў веру, можа, нехта навярнуўся да Бога. Вельмі важна у сённяшнім свеце быць прарокамі кожнаму з нас, бо ведаем, сколькі людзей жывуць без Бога. І, напэўна, як у гэтым Євангеліі, што не хочуць прымаць прарокаў, не любяць прарокаў, блізкія і знаёмыя, і родныя. Цяжка нам нешта сказаць нашым знаёмым, што вы нешта дрэннае чыніце і таму падобнае. Але выстар хопіць таго, што яны ведаюць пра гэта, як у сённяшнім першым чытанні. Бог кажа, што хопіць, што яны ведаюць, бо адправіў прарока да ізраільцянаў, якія былі з твёрдымі сэрцамі, якія адвярнуліся ад Бога. І хоць яны яго не прымалі, дастаткова таго, што яны ведалі, што сярод іх прарок, які за іх моліцца. Таксама і з намі падобна, са святарамі, людзі, якія не ходзяць у касцёл, але ж яны ведаюць, што ёсць касцёл, што ёсць святары, ведаюць, калі ёсць святая імша,
І можа прыйдзе час, калі яны зменяць сваё жыццё і навярнуцца да Бога. А мы, як гэтыя сведкі, павінны сваім жыццём, сваімі словамі паказваць ім, што Бог заўсёды нас чакае, што мы так чынім і вы так рабіце. Таму вельмі важна памятаць, што мы павінны быць сведкамі Бога. Бог ад нас гэтага прагне. І нелёгка гэта. І мы выбралі сабе такія словы, такое хасла на нашу пілігрымку: хто вытрывае да канца, будзе збаўлены. Езус нам казаў, што розныя цяжкасці будуць спатыкаць і прарокаў, і спатыкалі і нас, будуць спатыкаць, пераследаваць будуць за яго імя. Але той, хто ўсё гэта вытрывае, нават калі жыццё страціць, будзе збаўлены. Таму жадаю, каб мы не баяліся быць сведкамі заўсёды, у кожным месцы Бога, і праз гэта атрымаем вечную ўзнагароду. Амен. Вызнаем нашу веру, веру ў адзінага Бога, Айца Всемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага. Зайца народжанага перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, нестворанага, адзінасуднага Айцу, праз якога ўсё сталася. Стаўся чалавекам, таксама за нас пры Понцкім Пілаце, быў замучаны і пахаваны. Скрозь паводні і зышоў на неба. Сядзіць праваручаецца, і зноў прыйдзе ў хвале, судзіць жывых і памерлых. Не будзе канца. Духа Святого, Пане Жыватворцу, які зайца і сына паходзіць, якому разам з Айцом і сынам належаць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарока, веру ў адзіны святы каталіцкі апостальскі касцёл, вызнаю адзіны хрост на адпушчэнне грахоў і чакаю воскрешэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амен. Да Бога, які шчодра адорвае нас сваімі дарамі, скіруем нашыя малітвы. Молімся за ўсіх біскупаў, каб яны плённа працавалі на карысць евангелізацыі свету. Цябе просім. Молімся за ўсіх ахрышчаных, каб у сваім жыцці яны кіраваліся Божымі запаведзямі. Цябе просім. Молімся за тых, хто прысвяціў сваё жыццё абвяшчэнню добрай навіны, каб яны маглі ўбачыць плён сваёй працы і напоўніліся Божай радасцю. Цябе просім. Молімся за маладыя сужанствы, каб яны клапаціліся аб развіцці веры і згодна з ёй укладвалі сваё жыццё. Цябе просім. Молімся за людзей, расчараваных жыццёвымі няўдачамі, каб яны спадзяваліся не толькі на ўласныя сілы, але і на дапамогу Пана Бога. Цябе просім. Молімся за нас, тут сабраных, каб мы ўмелі распазнаць Божую волю і з радасцю яе выконвалі. Цябе просім. Молімся за ўсіх паломнікаў, якія ішлі з Ліды ў Буцлаў, за тое, што яны ахвярпаліся, на 9 дзён наставілі ўсё, пайшлі да Маці Божай у Буцлаў. Просім, каб добры Бог ім за гэтую ахвяру узнагародзіў. Таксама дзякуем Богу і молімся за тых людзей, якія нам дапамагалі, за ўсіх, хто ахвяровалі нам нейкія матэрыяльныя сродкі, за тых, хто маліўся за нас. Просім, каб таксама Бог узнагародзіў ім за гэта. Цябе просім. Молімся за памерлых, асабліва за
Євстаф'єва Юрія, якого ми вспоминаємо у 5-ту годовину після смерті, за померлі сім'ї Вайман, за Михаила, Евгения Владимира, Сидорович Ирину, Тешка Станислава и за наших близких померлых, каб яны спознали радость вечного збавлення. Тебе просим, Боже, крыніца життя і святости, выслухай наши просьбы, учини, каб мы, обновленные моцю Твоей ласки, могли верно Тебе служить, праз Христа, Пана нашего. Молитеся, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру прыняў Бог Отец Всемогутный. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а таксама на корыстно. Боже наш Отче, няхай нас очистить ахвяра, якую мы Тебе складаем, і няхай з дня ў дзень вядзе нас да жыцця, што чакае нас у небе праз Христа, Пана нашага. Пан з вами, угору серце, падзякуем Пану Богу нашаму. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойча, Всемагутны вечны Божа. Ты праз кроў Твайго Сына і моц Святога Духа сабраў да сябе сваіх дзяцей, які грэх аддаліў ад Цябе, каб Твой люд, з'яднаны на ўзор Святой Троіцы, стаў касцёлам, Христовым целам і жывою святыняю Духа Святога, дзеля хвалы Тваёй безмежнай мудрасці. Таму разам з хорамі анёлаў мы праслаўляем Цябе з радасцю усклікаючы. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос воскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, Всемагутны Божа, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа,
Ён, калі добровольно выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чакаем. Успамінаючы смерць з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення. Дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе, пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце. Удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Александрам, біскупам Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на воскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай, Панай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча всемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе векі вечныя. Памятаючы збавенныя запаведзі і Божым настаўленнем навучаныя, асмельваемся казаць: Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашы, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста.
Пане Ісу Христе, Ти сказав апостолам Твоїм: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего. И будь ласкавы, згодно з Твоей волей, одарить Его супокоем и едностью, які живеш і владариш на веки вечные. Супокой Пана, нехай заўсёды будзе з вами. Перадайце ближнему знак супокою. Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, не варта, каб ты дайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе здорова душа. Для своей славы, только Тебе, Пане, я буду славить каждый день. Я не хочу пашаны, только быть побач с Паном, з вуснаў моих прими хвалу. Почусь твою любовь, спев просто пустота, горит сердце в ім'яма, найважнейший только ты.
толькі гэтай хвілінай спеву, а праз усё жыццё хочу славіць, калі спяваць табе до сэрца, вся хвала табе наш Пане. Не толькі гэтай хвілінай спеву, а праз усё жыццё хочу славіць, калі спяваць табе до сэрца, вся хвала табе наш Пане. Я так хочу спяваць, твою велич праслаўляць, каб пачуць твою любоў. Спеў проста пустата, калі сэрца ў ім няма, найважнейшы толькі ты. Толькі ты. Встречаемся вновь, с прекрасным словом, словом любовь. Мы каждый день за ней летим, в мечтах своих, но настоящей любви, увы, в целом мире не нашли. На наш вопрос один ответ: любви без Бога нет. Любовь Христа верна, чиста, она и ласкова, и нежна, она объемлет всех людей и покорит силой своей жить этой любви. Она вас к небу приведет, где Иисус спасенных ждет. Настоящая любовь приходит синим головой, ее дарует вечный Бог, Творец миров, Творец миров. Она несется и говорит, и каждый может получить бесплатно денег, серебра, любовь Христа. Любовь Христа верна, чиста, она и ласкова, и нежна, она объемлет всех людей и покорит силой своей. Держитесь этой любви, она вас к небу приведет, где Иисус спасенных ждет. Любовь Христа верна, чиста, она и ласкова, и нежна, она объемлет всех людей и покорит силой своей. Держитесь этой любви, она вас к небу приведет, где Иисус спасенных ждет. Молимся, умацаваныя такими вялікімі дарамі, просім Цябе, Пане, учыні, каб мы атрымалі збавенныя ласкі і няспынна Цябе праслаўлялі праз Хрыста Пана нашага. Пане Езу, про заступніцтва Марыі, Маці Тваёй, якая нарадзіла Цябе з любоўю, а таксама про заступніцтва святога Юзафа, чалавека даверу, які апекаваўся Табою пасля народзінаў. Прашу Цябе ў інтэнцыі гэтага ненароджанага дзіцяці, якое духовна хочу усынавіць, якое знаходзіцца ў небяспецы аборту. Прашу, дай яго бацькам любоў і адвагу, каб яны не забывалі свайго дзіцяці, а пакінулі яму жыццё, якое Ты сам гэтаму дзіцяці прадвызначыў амт парафіяльнай аб'явы.
Святы ружанец на гэтым тыдні просім правесці наступныя ружанцовыя групы. Панядзелак Маці Божай нястомнай дапамогі, аўторак безаганнага зачацця Найсвяцейшай Паны Марыі, у сераду Маці Божай ружанцовай, у чацверг Маці Божай міласэрнасці, у пятніцу Маці Божай шкаплернай, у суботу благаслаўлёных мучанікаў з Беларусі, у нядзелю на 18 гадзіну нараджэння Найсвяцейшай Паны Марыі. На гэтым тыдні у літургіі адзначаем 11 ліпеня свята святога Бенедыкта, абата, апекуна Еўропы. 13 ліпеня фацімскае набажэнства, пачатак набажэнства у 18:00. Святы ружанец з інтэнцыямі і святая імша ў гэтых інтэнцыях і працэсія з фігурай Маці Божай Фацімскай. 12-13 ліпеня у пятніцу, у суботу адбудуцца урачыстасці ў санктуарыі Гродзенскай дыяцэзіі Маці Божай каралевы нашых сем'яў у Тракелях. З гэтым звязаны камунікат, які прыслаў нам наш біскуп Александр. Запрашэнне на дыяцэзіяльную урачыстасць 12-13 ліпеня у санктуарыі каралевы нашых сем'яў у Тракелях. Шановныя святары, законныя сёстры, улюбленыя вернікі Гродзенскай дыяцэзіі, браты і сёстры ў Хрысце Пану. 12-13 ліпеня запрашаю вас на дыяцэзіяльную урачыстасць у санктуарыі каралевы нашых сем'яў у Тракелях. Падчас сёлетняй урачыстасці будзем дзякаваць Богу за 30годдзе існавання дыяцэзіяльнага санктуарыя ў Тракелях, а таксама за 15годдзе ускладання папскай кароны на цудадзейны абраз тракельскай паны каралевы нашых сем'яў. Запрашаю прыбыць на урачыстасць у пешых і аўтобусных пілігрымаў з парафіі нашай дыяцэзіі падчас цяжару пілігрымавання да трону Маці ў Тракелях. Ахвяруйце свае малітвы за ўсе сужанствы і сем'і нашай дыяцэзіі, каб былі моцныя Богам. Прашу асабліва прыняць удзел згодна з праграмай урачыстасці усіх святароў, юбіляраў і манахінь юбілярак, якія сёлета святкуюць 25годдзе свайго святарскага і манаскага жыцця або іншыя юбілеі. Запрашаю таксама ўсіх сужанцаў аднавіць сужанскія абяцанні перад абразом Маці Божай Тракельскай. Малітоўнае адчуванне пачнецца 12 ліпеня ад 13 гадзіне. Прымем удзел ва ўрачыстасці і будзем выпрошваць ля трону Тракельскай каралевы Божае благаслаўленне для паўсюднага касцёла, нашых сем'яў і ўсяго грамадства ў Беларусі. Пілігрымка з нашай парафіі у Тракелі вырушыць 12 ліпеня а 12 гадзіне. Збіраемся каля касцёла у 11:30. Сардэчна запрашаем узяць удзел у пілігрымцы, знайсці час, каб разам з сёстрамі і братамі веры крочыць з Хрыстом, дзякуючы за дар нашай матулі Найсвяцейшай Паны Марыі. 13 ліпеня пасля урачыстай святой імшы будзе магчымасць вярнуцца з Тракель у Ліду аўтобусам, які будзе чакаць на стаянцы з надпісам «Ліда Фара». У наступную нядзелю, 14 ліпеня, ахвяраванні, збіраныя падчас святых імшаў, будуць прызначаны на патрэбы Гродзенскай дыяцэзіі. У наступную нядзелю сардэчна запрашаем на святую імшу о 13 гадзіне, падчас якой будзем разам дзякаваць Богу за 25 год святарства нашага пробышча ксяндза біскупа Уладзіміра. У днях з 20 па 21 ліпеня у Гудагаі адбудзецца урачыстасць у гонар Маці Божай шкаплернай, пачатак 20 ліпеня а 18 гадзіне, урачыстая адпустовая святая імша 21 ліпеня а 12 гадзіне. Выходзячы з касцёла і ў закрысты можна набыць новы нумар нашай дыяцэзіяльнай газеты «Слова жыцця».
Шчыра дзякуем усім за супольную малітву, за складзенае ахвяраванне, за ўсялякую аказаную дапамогу. Вялікі дзякуй усім, хто ахвяруе кветкі для ўпрыгожвання нашай святыні, калі ёсць такая магчымасць. Заахвочваем прыносіць кветкі да касцёла, што таксама з'яўляецца выразам нашай удзячнасці Богу. Дзякуем за ўдзел у першай пілігрымцы Буцлаў, тым, хто кіраваў, арганізоўваў пілігрымку і хто браў удзел у пешай і ў аўтобуснай пілігрымцы. Таксама такая аб'ява для нашых паломнікаў, за якіх мы сёння маліліся. Просьба пасля імшы не ўцякаць, і можа тут яшчэ каля нашага касцёла зробім супольнае фота. І цяпер з верай прымем Божае благаслаўленне. Пан з вамі. Няхай вас благаславіць Бог усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Ідзіце ў супакоі Христа. Позбавча час, нех он вечистым житием свым в Отчизне райской даже нас. Амен. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków.